Уладзімір Караткевіч, «Праменьчык». Мокры водар белага бэзу, кветкі гроны, як вінаград, ветрык весні, ветрык гарэза, усё трасе і тузае сад. У гушчары аканіцы сінія, ты ўсё спіш, а дзень на нагах. Сонца хітрае праз галіны да цябе адшукала шлях. І праменьчык, малы, пяшчотны, што праз лісце ў шчыліну ўпаў, руку голую цёплым ротам, крадучыся, пацалаваў. Спі, прачнешся, і ў гэтым садзе шчасце будзе блукаць між траў. Так мне радасна, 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 што падскочыў і сонца б сарваў. Каб не шкода было мне дзетак і бязмежнага шчасця, і сну, і дрыжачых спрасонку кветак, і вільготных бэзу кустоў, і садоў, цеплынёю настоеных, і вясёлкавых хваль на рацэ, і праменьчыка, што спакойна на тваёй спачывае руцэ.